Вітаю вас! Гэта інфармацыйная праграма «7 дзён». З вами Ольга Шмаргун. На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі тыдня. Сёння нядзеля 1 мая і адразу два святы – Светскі дзень працы і рэлігійны Вялікдзень сёлета супалі. Глядзіце сёння ў праграме «7 дзён». Свята 1 мая. Абласную, гарадскую і раённыя дошкі гонару абнавілі да свята працы. Імёны перадавікоў цяпер вядомыя кожнаму. Завяршыць пасяўную кампанію на працягу 2 тыдняў. Такую задачу перад аграрыямі ставіць кіраўніцтва вобласці. Вясеннім палявым работам перашкаджае халоднае дажджлівае надвор'е. Кветкі перамогі. Больш за 2500 саджанцаў яблыні высадзяць школьнікі і студэнты Віцебскай вобласці ў рамках рэспубліканскай акцыі. У праваслаўных Вялікдзень вернікі адзначаюць галоўнае хрысціянскае свята. У храмах ідуць святочныя літургіі. Пра галоўнае свята праваслаўных вернікаў крыху пазней пачнем з працоўных будняў горада і вобласці. Напярэдадні 1 мая ў Віцебску адбылася ўрачыстая цырымонія занясення на абласную і гарадскую дошкі гонару пераможцаў спаборніцтваў за 2015 год. Вызначаны прадпрыемствы, арганізацыі і установы, якія летась дасягнулі найлепшых вынікаў у выкананні прагнозных паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця і павышэння эфектыўнасці вытворчасці. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. 36 лепшых прадстаўнікоў Віцебскай вобласці ў прамысловасці, сельскай гаспадарцы, будаўніцтве, навуцы, медыцыне, культуры і адукацыі. Галоўны крытэрый адбору – эфектыўнасць сацыяльна-эканамічнага развіцця і, вядома ж, прафесійныя кадры. Пример передовиков есть основа дальнейшего роста, реализации новых планов, программ и проектов для тех, кто идет за ними. Это будет лучшим свидетельством, что мы единым своим потреблением делаем нашу страну сильной и благополучной. Трудовая Витебщина располагает интеллектуальным и экономическим потенциалом для успешного решения поставленных задач. Вызначылі мацнейшыя рэгіёны. Сярод лідараў горад Новополоцк і Талачынскі раён. У аснове ўсё той жа прынцып – высокія паказчыкі вытворчасці, эффективности и рацыянальнае выкарыстанне магчымасцяў. Мы открываем новые предприятия, открыты для сотрудничества. На территории района в этом году планируем создать как минимум 75 новых рабочих мест, открыть ряд новых предприятий. Работа поэтому уже ведется активно, и по итогам года, я думаю, будут уже результаты. Ганаровае месца на дошцы занялі прадстаўнікі будаўнічай сферы. Для прадпрыемства «Нафтазавод Монтаж» 2015 быў паспяховы. Планку зніжаць ні ў якім разе не збіраюцца. Стоят сложнейшие задачи по реализации инвестпроектов на нафтане. Значит, задача ввести одну технологическую установку АТ-8 в этом году и последующий цикл еще технологических установок. Ёсць сярод намінантаў і не новичкі. Свое пачэснае месца на дошцы не першы раз займае рэдакцыя Віцебскай гарадской газеты «Візбічы». Сярод лепшых і тыя, хто займаецца выхаваннем будучага пакалення. Хорошо работает немало предприятий, но на доску почета заносят не всех, поэтому это очень ответственно. И я думаю, что коллектив наш не подведет. Колоссальное достижение учреждения образования. И, безусловно, здесь труд всего педагогического коллектива гимназии номер 8 города Витебска, учащихся, которые достигают высоких результатов и действительно серьезных побед на республиканских и международных олимпиадах, конкурсах. Віцебшчына рэгіён аграрная, таму асаблівая ўвага і сельгаспрадпрыемствам. Лідары ёсць і сярод тых, хто зранку до вечара працуе на полях прыдзвіння. Главой государства поставлена задача, чтобы мы сократили свои расходы на 25% или увеличили производительность на 25%. Задача очень-очень сложная, но по итогам работы за первый квартал уже есть сдвиги. И я думаю, что коллектив сделает все для того, чтобы традиции наши не увядали. Абласная дошка гонору па сутнасці дае шанец заняць месца і на рэспубліканскай дошцы гонору. Не выключана, што хтосьці з 36 намінантаў Віцебшчыны, дзякуючы сваёй працавітасці, праславіць прыдзвінскі край на ўсю краіну. Традыцыйна напярэдадні свята працы першамайскі раён Віцебска ушаноўвае лепшых прадстаўнікоў розных сфер дзейнасці. Прамысловасць, адукацыя, будаўніцтва, прыватны бізнес. Усяго каля 1,5 десятка номінацый і прызнання. Раённая дошка гонору. Наши достижения замечает и наш район, наш город. Для нас это приятно, и это для нашего коллектива огромная честь. У сваёй справе пераможцы далёка не новички. Сергей Азаранкаў, інжынер-канструктар завода «Віцязь». У 2015-м прымаў удзел у распрацоўцы перспектыўных вырабаў для айчыннай медыцыны і бытавога прымянення. Сёння па заслугах і ўзнагарода.
Наш завод пытается найти какие-то альтернативные виды продукции. И я работаю в одном из таких структурных подразделений на заводе. Оно называется инженерно-производственный комплекс «Витязь-С». Мы разрабатываем и производим различные виды медицинской техники, которая востребована в Белоруссии и на рынках ближнего и дальнего зарубежья. Прапісаліся на раённай дошцы гонару не толькі вытворцы. За дасягнутыя вынікі ў развіцці дашкольнай адукацыі раёна, таксама за рэалізацыю адукацыйных праграм, такое права атрымаў адзін з самых сучасных садкоў у краіне, яслі сад нумар 110 города Витебска. Созданные современные условия помогают нашему коллективу совершенствовать качество образовательного процесса, обеспечивать здоровьесберегающие условия для наших воспитанников. И полученная высокая оценка является заслугой всего нашего коллектива, который творчески подходит к решению любых поставленных задач. У Першамайскім раёне пражывае каля 200 тысяч чалавек, працуюць дзясяткі прамысловых арганізацый, школы, дзіцячыя садкі, медустановы. Раён уносіць важкі ўклад у прамысловае і сацыяльнае развіццё абласнога цэнтра. Те, кто сегодня заносится на доску почета района, своими высокими результатами в производственной деятельности, в социальной сфере, на различных объектах, действительно задают тон Первомайскому району и дают какие-то ориентиры, отметки для своих коллективов, для своих коллег по работе. Дошка гонору – добрая традыцыя, што захавалася ў нашай краіне. Працавітых людзей на Беларусі шануюць спрадвеку. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Напярэдадні свята працы 1 мая ў Віцебскім абласным аб'яднанні прафсаюзаў узнагародзілі працоўныя дынастыі і адзначылі лепшых па прафесіі. Больш за 10 чалавек атрымалі юбілейныя медалі за актыўную дзейнасць па абароне працоўных і сацыяльна-эканамічных правоў членаў прафсаюзаў. Акрамя таго, сёлета дыпломамі і каштоўнымі падарункамі узнагародзілі 4 працоўныя дынастыі. Сярод лепшых і сям'я Шыпуліных-Дударавых. Сёння ў дынастыі 4 чыгуначнікі, бабуля, дачка и 2 внуков. Агульный працоўны стаж 230 годов. И пока они у нас будут, наше государство будет жить. И все мы будем жить. Спасибо вам огромное. С детства ходил с отцом на работу и очень нравилась железная дорога. То есть очень хотел стать железнодорожником. Мы по праву гордимся флагманом нашей индустрии сельского хозяйства, представителями транспорта и связи, торговли социальной сферы, чьи имена по итогам прошедшего года занесены на областную, городскую и районные доски почета. Таксама павіншавалі пераможцаў абласнога агляду конкурсу на лепшую першасную прафсаюзную арганізацыю. У Віцебску на гэтым тыдні ўспаміналі людзей, якія прадухілялі наступствы аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Мітынг рэквіем, прысвечаны самай маштабнай за ўсю гісторыю чалавецтва тэхнагеннай катастрофе, прайшоў ля сцен Свята-Успенскага кафедральнага сабора. На памінальны малебен аб ахвярах Чарнобыльскай аварыі прыйшлі ўдзельнікі тых падзей. У розныя гады на ліквідацыі наступстваў трагедыі працавалі каля 3000 жыхароў Віцебскай вобласці. Гэта пажарныя, вайскоўцы, супрацоўнікі міліцыі, медработнікі. Старонкі гісторыі, дакументы, фатаграфіі і ўспаміны ліквідатараў увайшлі ў тэматычную выставу, якую арганізавалі спецыяльна да гэтага дня. Удзел у мітынгу прынялі прадстаўнікі ўлады, грамадскіх арганізацый, моладзь. Прежде всего, это день скорби, день печали за то, что случилось. Очень жаль тех ребят, которые, можно сказать, грудью стали на защиту. Это пожарная служба самой станции, все пожарные близлежащих районов. Они не задумывались тогда о своих действиях. Их задача была потушить, не допустить распространения огня на остальные блоки, дабы эта беда не привела еще к большей катастрофе. Я написал книгу, посвященную сотрудникам Витебской милиции, которые участвовали в ликвидации последствий аварии на ЧАЭС. И как книга памяти вошли все лица, которые со мной принимали участие. Всего было нас 1380 человек за 3 года. Правда, сейчас осталось 654, это участники ликвидации, которые на пенсии, пенсионеров.
У Віцебскай вобласці пражываюць каля 2000 чалавек, якія пацярпелі ад катастрофы на ЧАЭС і іншых радыяцыйных аварый. За 30 гадоў пасля трагедыі рэгіён прыняў 1500 перасяленцаў з забруджанай мясцовасці. Штогод тысячы дзяцей з пацярпелых раёнаў праходзяць рэабілітацыю ў аздараўленчых цэнтрах Прыдзвіння. Дажджы значна ускладнілі правядзенне вясенне-палявых работ. Сёлетняя пасяўная праходзіць у неспрыяльных агракліматычных умовах. На большай частцы тэрыторыі вобласці глеба значна пераўвільготнена. Да таго ж негатыўна ўплываюць на ўсходы яравых культур і адносна нізкія тэмпературы. З паляпшэннем умоў надвор'я патрэбна будзе мабілізаваць усе сілы і рэсурсы для завяршэння палявых работ, заявіў падчас суботніка кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Рэзервы для гэтага ў вобласці ёсць. Нужно выполнить комплекс работ так, чтобы прежде всего Витебщина мобилизовала себя и завершила сев зерновых культур и в целом яровых культур в кратчайшие сроки. Для нас это очень важно. Качество немаловажно. Тот минимум удобрений вложить его точечно. И, наверное, самое главное сегодня, я ставлю такую задачу и руководителям района, и нашей агрономической службе, защитить растения, дабы на поле не бурьян рос, а то культурное растение, которое защищено от сорняка, от болезней, могло максимально получить питательное вещество. И, соответственно, получить тот урожай, который мы планируем. В целом, конечно, мы планируем получить не меньше уровня прошлого года. Нягледзячы на ўсе капрызы надвор'я, сёлета спецыялісты адзначаюць высокую якасць агратэхналагічных работ на палетках. Азімыя культуры выйшлі пасля зімоўкі ў добрым стане. Таму ёсць падставы атрымаць ураджай збожжавых не горшы за мінулагодні. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў запатрабаваў кардынальна змяніць падыходы ў вядзенні сельскай гаспадаркі і зрабіць акцэнт на якасць. Размова пра гэта ішла на пасяджэнні аблвыканкама, дзе абмяркоўваўся ход палявых работ і нарыхтоўка кармоў. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Правядзенне пасяўной стала галоўным пытаннем пасяджэння аблвыканкама. Красавіцкія дажджы размылі аптымальныя тэрміны яе заканчэння, відаць па ўсім, перанеслі фініш далёка за 1 мая. Пакуль вобласць у сярэднім засеяла 30% плошчаў, некаторыя раёны, такія як Пастаўскі, Шаркаўшчынскі, з цяжкасцю перавалілі толькі за 10-ую частку. На тех полях, которые подпускают к себе, попробуем организовать и ночную подготовку почвы, чтобы как-то наверстывать упущенное. Трагедии пока нет, хотя ситуация очень критическая. Мікалай Шарснёў звярнуў увагу на тэхналогію сяўбы. Гэта аснова аснов. Каленне, выкарыстанне спаркі колу на тэхніцы павінны быць выкарнены з практыкі аграрыяў. Сёння акцэнт пастаўлены не на колькасць, а на якасць. Даже если, я снова повторяюсь, такая погода продолжится и далее, мы будем сеять пусть с опозданием, но качественно. В грязь зерно бросать будете наказаны, будете просто нести ответственность за это. Мы должны получить качественные посевы, а дальше разберемся. Август месяц, осень рассудим, что будет убираться на зерно, а что на зеленый фон, а что на семяшесилость. Дабы выросло. Разглядаліся пытанні нарыхтоўкі кармоў. У рэгіёне стабільная запатрабаванасць прадукцыі жывёлагадоўлі. Рэгіён добра зарабляе на гэтай галіне. На сёння гатоўнасць па вобласці кормаўборачнай тэхнікі складае больш за 60%. Акрамя таго, улічваючы горкі вопыт мінулага года, Мікалай Шарснёў запатрабаваў арганізаваць 40 міжгаспадарчых атрадаў. Там, где созрели поля, независимо в каком хозяйстве, туда и двигались. Должны быть закрепленные ответственные с района. Першы этап нарыхтоўкі кармоў пачнецца ў канцы мая, але зараз на парадку дня сяўба. Плануецца, што завершыцца яна на працягу 2 тыдняў, калі дажджы зноў не ўнясуць карэктываў. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў жорстка раскрытыкаваў дзейнасць, а калі быць дакладней бяздзейнасць дзяржаўтаінспекцыі. Кіраўнік рэгіёну незадаволены агульнай сітуацыяй на дарогах вобласці. Мікалай Шарснёў нагадаў, што супрацоўнік ДАІ прамы прадстаўнік улады, а таму павінен весці сябе адпаведна. Асаблівая ўвага была звернута і на матацыклістаў-ліхачоў. Губернатар парэкамендаваў знайсці інструменты ўздзеяння на гэтую катэгорыю удзельнікаў дарожнага руху. Нашы корэспандэнты выйшлі на вуліцы горада і паспрабавалі высветліць, як жыхары ставяцца да работы ДАІ. 10 гадзін раніцы, Віцебск, цэнтральная паркоўка. Шукаць жадаючых даць ацэнку працы ДАІ доўга не прыйшлося. Меркаванні розныя з самага пачатку. Для адных інспектар дарожнага руху каварства, якое чакае вадзіцеля на трасе. Іншая лічыць, што людзі ў форме проста выконваюць сваю працу. Сотрудники изначально не помнят о том, что действует презумпция невиновности по отношению к водителям. То есть наказывают в любом случае. Водители люди, не надо забывать об этом. Ситуации бывают разные, бывает где-то что-то задумался, пропустил. Это нужно карать не копейкой, а, как говорится, пожурить пальцем. Нормально работают, все хорошо. Я не знаю, грубости я от них не слыхал. Наказывают, если это, по-моему, за дело. Хотя меня уже давно не останавливали, давно не наказывали. Как-то я вроде не нарушаю. Я бы посоветовал работникам ГАИ использовать такое наказание, как предупреждение. С тем, чтобы дисциплинировать водителей и привлечь их более ответственно относиться к исполнению правил дорожного движения. Водители со стажем упэўнены, калі ездзіш па правілах, ніхто не аштрафуе, але магчымасцю унесці уласную прапанову ДАИ карыстаецца кожны. Есть широкие дороги, есть магазины. К магазину не подъехать, не остановиться. Либо остановиться автомобилисту, тогда нарушаем знак. А если не остановиться, мы должны ехать неизвестно куда. Когда выезжаешь за город, Витебска уже нет, по большому счету. Дорога двухполосная, ни людей, никого нет. Висит знак 60. Это раздражает всех водителей, это однозначно. То есть, повесить хотя бы знак 80, пусть там будет Витебск, но там уже далеко города нет. Лучше, чтобы светофоры работали в зеленой волне. Особенно там Терешковая улица, там есть у нас московские строители хорошо настроены, а вот улица Терешковой, там Фрунзе. То есть лишнее время стоишь на светофоре и палишь бензин, застряешь атмосферу. У адных за 20 гадоў за рулем ніводнага запісу ў талоне, у іншых парушэнне і штраф на другі дзень пасля атрымання правоў. Героі апытання прызнаюцца, парушае кожны, але не кожнаму шанцуе. І скардзяцца на празмерную колькасць інспектараў ДАИ на цэнтральных вуліцах горада. В центре, можно сказать, на каждом перекрестке на светофоре стоят, дежурят. А на окраину куда-то заезжаешь, это Тирасполь, ДСК, там их очень редко видно. И правила там порой нарушаются водителями, и очень даже неплохо. Камень перапоны на шляху да паразумення з інспектарамі, масавая праверка дакументаў, працэдура, знаёмая кожнаму кіроўцу. Па законе спыняць павінны тых, каго падазраюць у парушэнні. Сёння пад падазрэннем кожны. Водители незадаволены. Если пройден техосмотр на машину, есть опознавательные знаки, я думаю, останавливать машину нету смысла и проверять документы, да. То есть, если у тебя есть страховка, значит, у тебя есть и техосмотр и все остальные документы на машину. Единственное, что, наверное, не нравится, это мне. Приятно, когда вас останавливают, вам улыбаются, спрашивают ваши документы, отдают честь и желают счастливого пути. И довольно-таки очень неприятно, когда вас останавливают в спорной ситуации, общаются с вами грубо. Скардзіцца на праблемы з інспектарамі дарожнага руху і прыгожая палова чалавецтва. Праўда, у жанчын свае прэтэнзіі. У меня раньше не было техосмотра, они останавливали, не договориться, конечно, никак совершенно. Но пожелание, чтобы помягче относились к красивым девушкам, когда останавливают, и такие блондинки за рулем. Апытанне правялі, грамадскую думку вывучылі, ёсць пэўныя высновы, але лепей кожнаму зрабіць іх самастойна. Галоўнае, што вадзіцелі атрымалі магчымасць унесці прапановы, а дзяржаўтаінспекцыя карэктывы ў працу. Артур Смоляков, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск.
Кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў на гэтым тыдні азнаёміўся з ходам рэканструкцыі на віцебскім фармацэўтычным прадпрыемстве «Рубікон». Гэта адно з нямногіх прадпрыемстваў у краіне, дзе арганізаваны поўны вытворчы цыкл. Першая прадукцыя з канвеера сышла 4 гады таму. З таго часу штогод аб'ёмы вытворчасці павялічваюць удвая. Справаздача апошняга – 2 мільёны упаковак. Лекі адпавядаюць сучасным патрабаванням эфектыўнасці і бяспекі. Сёння тут вырабляюць больш за 20 найменняў для людзей і каля 100 для ветэрынарыі. Пакуль прадукцыя прадпрыемства рэалізуецца толькі на постсавецкай прасторы, але тут актыўна працуюць над замежнымі кантрактамі. У бліжэйшы час «Рубікон» плануе выйсці на рынкі краін Сярэдняй Азіі. Год таму пачаўся экспарт лекаў у Грузію і Азербайджан. Што да рэгістрацыі на еўрапейскім рынку, сёння яна патрабуе значных фінансавых сродкаў і інвестыцый. Для того, чтобы нам выйти на европейский рынок, нам необходима аттестация по европейскому GMP. Для этого на данный момент предпринимаются все необходимые меры, подготовка необходимой документации, и в ближайших планах мы должны получить европейское GMP. Также национальное GMP нами было получено в 2013 году. Мы работаем по всем мировым нормам и стандартам, и полностью продукция соответствует всем мировым требованиям. Отгрузили за первый квартал продукции на 75 миллиардов. Значит, экспорт составил $500 000 за квартал. Всюду идет рост. Мы сейчас начинаем выпускать инъекционные формы. Да? Потом следующий этап, это будет к концу года, это капли, ушные капли. И завершим на этой площадке выпуск капель для глаз. Зараз на «Рубіконе» працуюць каля 250 чалавек. У жніўні прадпрыемства плануе адкрыць яшчэ адзін цэх, што дазволіць стварыць новыя працоўныя месцы. Асноўным гандлёвым партнёрам Віцебскай вобласці па выніках двух першых месяцаў 2016 года застаецца Расія. На яе долю прыходзіцца каля 65% знешнегандлёвага абароту. Такую статыстыку агучыла галоўнае статыстычнае ўпраўленне Віцебскай вобласці. Перспектыўная сфера супрацоўніцтва з Расіяй, вырошчванне лёну і вытворчасць тканіны з льновага валакна. Каля 5 гадоў дзейнічае сумеснае прадпрыемства «Беларускі лён» Иваново. Гэтая кампанія створана з удзелам Аршанскага льнокомбината. С общего объема товарооборота между Витебской областью и Ивановской областью 50% лежит на поставках, взаимных поставках льнокомбината. Туда пряжа, ткани, нити там, и так далее. И закупок оттуда. Там, опять же, того же хлопка, пряжи, красителей, большой группы технических каких-то деталей, узлов, запчастей и так далее, для того, чтобы проводить какой-то ремонт, модернизацию того оборудования, которое имеется на Аршанском льнокомбинате. Сегодня мы смотрим, что уже вот подобного рода схеме сотрудничества подтянулись, ну, наверное, с десяток, это точно, коммерческих структур города Витебска, которые занимаются швеей. Да, они вот идут по абсолютно аналогичной схеме, как работает льнокомбинат и Иваново. Нагадаем, на днях Беларусь наведала афіцыйная дэлегацыя Івановскай вобласці России. Найбольшы інтарэс для іх прадстаўляе ўзаемадзеянне ў сферах лёгкай прамысловасці і машынабудавання. Перамовы прайшлі ва ўрадзе краіны, абмяркоўвалі дарожную карту супрацоўніцтва. І хаця Расія застаецца буйным пакупніком нашай прадукцыі, дыверсіфікацыя экспарту і яго рост важнейшыя прыярытэты беларускай эканомікі. Аб гэтым гаварыў прэзідэнт краіны ў сваім пасланні да беларускага народу і нацыянальнага сходу. Менавіта гэта стала галоўнай тэмай сустрэчы дэлегацыі прадстаўнікоў улады і бізнесу Лодзінскага ваяводства Рэспублікі Польшча і кіраўніцтва вобласці. Замежныя госці на гэтым тыдні наведалі рэгіён. У Оршы пабывалі на вядучых прадпрыемствах горада, а ў Віцебску абмеркавалі шляхі супрацоўніцтва з дзелавымі коламі прыдзвінскага рэгіёну. На гэтай сустрэчы пабывала і наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Польша – один з асноўных гандлёвых партнёраў Віцебскай вобласці. За мінулы год тавараабарот склаў $110 мільёнаў США. Віцебская вобласць супрацоўнічае з Лодзінскім ваяводствам ужо 16 гадоў. Адпаведнае пагадненне было падпісана ў 2000 годзе. І гэтыя ўзаемаадносіны не павінны абмяжоўвацца толькі гандлем. Абодва бакі выказалі зацікаўленасць у наладжванні сумеснага бізнесу.
На pewno zależy nam na Наши предприниматели интересуются больше всего расширением своего рынка сбыта. Надеемся, что продукты, продукция из Лузинского воеводства, которую сейчас можно встретить во всем мире, появится также и в Беларуси. Польскія кампаніі, якія прадстаўляюць удзельнікі дэлегацыі, маюць багаты вопыт работы на еўрапейскім рынку. Тэкстыль, прадукты харчавання, абсталяванне для прамысловасці. У гэтых сферах польскія прадпрымальнікі сёння гатовы цесна супрацоўничать. Лион очень интересный для нас, потому что и мы говорили вчера с председателем правления, мне кажется, этой компании в Варше, и мне кажется, что у нас будет, мы с вами будем в контакте, и мы будем сотрудничаться, потому что они очень заинтересованы, и мы также, потому что в Польше теперь нет, можно сказать, льонной промышленности, да, и эти продукты очень интересные, да, качество очень хорошее для нас. И складывания 4000 палет свободных, то есть которые могут принять отсюда продукцию для Евросоюза и также продукцию оттуда к нам в Беларусь. Складировать, холодильные камеры и так далее. У нас самая современная технология, и еще пан вот сказал после третьего вот этой части производства, что также заинтересован инвестициями. За гэтым могуць стаяць цікавыя праекты стварэння сумесных прадпрыемстваў. Тым больш станоўчы вопыт развіцця вытворчасці з польскім капіталам у вобласці ёсць. На тэрыторыі СЭС Витебск сёння паспяхова працуюць 4 прадпрыемствы. В прошлом году более 20 резидентов работали именно, сотрудничали с Польшей. Это и экспорт, импортные операции. Положительное сальдо у нас достигнуто $33 миллиона США. Цікавыя прапановы і ідэі знойдуць увасабленне ў сумесных праектах. Інна Кириенкова, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. Инновации, инвестиции, перспективы. 5-й Международный экономический форум. 12-13 мая в Витебске. Генеральный информационный партнер – телерадиокомпания «Витебск». На прадпрыемствах Віцебскай вобласці ўзровень агульнага вытворчага траўматызму ў параўнанні з мінулагоднім знізіўся на 7%. Гэта заслуга і работнікаў, і прадпрыемстваў, якія ствараюць для іх бяспечныя ўмовы працы. У Віцебскім гарвыканкаме ўрачыста ўшанавалі пераможцаў агляду конкурсу за лепшую работу па арганізацыі аховы працы па выніках мінулага года. Пра лаўрэатаў і намінантаў у матэрыяле Святланы Макаевай. Городский огляд-конкурс по ахове працы проводится с 2007 года. По выниках минулогодней деятельности в этом напрамку у номинации «Вытворчая сфера» со штатной колькостью свыше 500 человек пераможцам признаны Витебский вагонный участок. Тут працуе каля 700 человек, больше за полову з іх праваднікі. Перад кожным рэйсам штодзень праводзіцца інструктаж, які накіравана на захаванасць бяспечнасці руху, стварэнне адпаведных умоў для пасажыраў. Раз у месяц праводзяцца тэхнічныя заняткі па ахове працы з наглядным паказам патрабаванням для ўсіх падраздзяленняў. Ежегодно тратится не менее 0,7% от эксплуатационных расходов вагонного участка на приобретение средств индивидуальной защиты для каждого работника и спецодежды, и строгий отбор квалифицированных кадров для подготовки работников по охране труда. У номинации «Вытворчая сфера» от 100 до 500 работников первое место отдадено филиалу автотранспортное предприемство номер 5 города Витебска, открытое акционерного товариства «Витебскабл Автотранс». Значные финансовые вкладания на ахову працы пошли на набытие обсталявания, инструментов, спецодзения, оснащения классу инструктажу. У 2014 на это пошло 1,5 миллиарда рублей, летось уже меньше. Тут разумеют, что ахова працы – это безпека людей. На эти цели в 2015 году расходовано 460 миллионов. Ну и в результате этого за прошедший год на предприятии не допущено случаев производственного травматизма и профессиональных заболеваний. У рамках державной программы социальной обороны на 2016-2020 годы значное место займае подпрограмма «Ахова працы», якая окреслівае комплексный подход. За минулый год означено снижение уровня вытворчага травматизму и выпадков гибели працующих. За первый квартал 2016 года на мероприятии по улучшению условий труда израсходованы значительные средства. Свыше 180 миллиардов рублей
потрачено на улучшение условий труда. В результате улучшены условия труда на 200 рабочих местах, приведены в соответствии с требованиями гигиенических нормативов свыше 580 рабочих мест. Сярод прызёраў конкурсу 3 калектывы прадпрыемстваў невытворчай сферы дзейнасці. Агучаны таксама і лаўрэаты конкурсу. Наша экономика получит еще один стимул хорошего, благополучного трудового участия каждого человека в той или иной сфере деятельности. Падчас урачыстасці прадстаўнікі абласнога саюза наймальнікаў уручылі дыплом і памятны знак генеральнаму дырэктару адкрытага акцыянернага таварыства «Віцебскія дываны» Алене Чарапніной, якая па выніках мінулага года прызнана лепшым кіраўніком прадпрыемства. Светлана Макаева, Александр Прыстаўка, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Таленавітым маладым вучоным і спецыялістам уручылі прэміі аблвыканкама. Конкурс, накіраваны на падтрымку навукова-даследчай дзейнасці, адбыўся ў 10-й раз. Сёлета маладыя навукоўцы з 4 ВНУ рэгіёну прадставілі больш за 20 работ. З таленавітымі вучонымі і іх распрацоўкамі пазнаёмілася Юлія Устінова. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў конкурсу адбылася ў рамках міжнароднай навукова-практычнай канферэнцыі выкладчыкаў і студэнтаў, якая сабрала прадстаўнікоў ВНУ Беларусі, Расіі, Украіны і Узбекістана. Адным з лаўрэатаў прэміі ў раздзеле «Фундаментальныя даследаванні» стала дацэнт кафедры літаратуры Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава, кандыдат філалагічных навук Алена Крыклевец. Яе праект звязаны з вывучэннем рускай і беларускай прозы другой паловы 20-го стагоддзя. Я эту премию воспринимаю даже не столько как собственное достижение, сколько подтверждение, доказательство того, что гуманитарные ценности, духовные ценности в современном обществе имеют еще свою значимость, потому что моя научная разработка связана с попыткой осознать национальную самобытность, национальную специфику белорусской литературы, русской литературы и вписать в первую очередь национальную литературу в мировой литературный контекст. У конкурсных работах маладых навукоўцаў адлюстраваны шырокі спектр даследаванняў і распрацовак у галіне медыцыны, матэматыкі, тэхнічных і гуманітарных навук, эканомікі і іншых навуковых сфер. У конкурсным раздзеле «Прыкладныя даследаванні і распрацоўкі» лаўрэатам стала старшы выкладчык кафедры матэматыкі і інфармацыйных тэхналогій Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта, кандыдат тэхнічных навук Аксана Катовіч. Распрацаваная ёй тэхналогія атрымала патэнт на вынаходніцтва і ўжо выкарыстоўваецца ў вытворчасці на тэкстыльных прадпрыемствах краіны. Моя конкурсная работа является продолжением моей кандидатской диссертации и направлена она на разработку высокоэффективных технологических процессов получения гребенной и полугребенной пряжи с использованием средневолокнистого хлопка. Разработанные технологические процессы позволяют сократить объем импорта разработанной пряжи из зарубежных стран, а также освоить на предприятиях Республики Беларусь промышленный выпуск конкурентоспособной пряжи и изделий из нее. Навуковы патэнцыял – найважнейшы нацыянальны здабытак і магутная прадукцыйная сіла. Удзельная вага інавацыйнай прадукцыі ў агульным аб'ёме вытворчасці Віцебскай вобласці пастаянна расце. Зараз гэты паказчык складае 33%, і гэта лідзіруючая пазіцыя ў краіне. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Віцебск. Першы ў Беларусі вучэбны навукова-практычны юрыдычны цэнтр, створаны на базе юрыдычнага факультэта Полацкага дзяржаўнага універсітэта. У студэнтаў і педагогаў цяпер будзе магчымасць максімальна наблізіць вучэбны працэс да рэалій жыцця і цесна супрацоўнічаць з практыкуючымі юрыстамі краіны. Адпаведнае пагадненне аб супрацоўніцтве ў сферы адукацыі, навукі і практыкі падпісана падчас урачыстага адкрыцця цэнтра паміж рэктарам універсітэта і дзяржаўнымі структурамі Рэспублікі Беларусь. Ну, так построено, чтобы оно было взаимовыгодным. Поэтому обязательств прямых там нету. Но если эти участники, которые подписали, то есть это со стороны практической, со стороны теории, там вот учебно-научно-практический центр, там, который республиканский, если они не будут принимать участие, они сами отстанут. Я убежден в том, что именно благодаря таким центрам научно-практическим мы можем каким-то образом подтянуть теорию к практике, когда людям не просто в комфортных условиях, но
с учетом наличия новой базы, нового доступа к информационным ресурсам, предлагаются новые знания, и они ориентированы на практику, конечно же, это залог того, что студенты будут абсолютно подготовлены уже к рабочему процессу. Вучэбны навукова-практычны юрыдычны цэнтр стане першай у Беларусі пляцоўкай для ўдасканалення юрыдычнай адукацыі. Яго база будзе шырока выкарыстоўвацца для інфармавання насельніцтва і павышэння прававой культуры грамадства. Яблыневы цвет як непарыўная сувязь пакаленняў і падзяка воінам-героям, якія падарылі нам перамогу і мірнае жыццё. Праект «Кветкі вялікай перамогі» крочыць па краіне. Каля 2500 саджанцаў яблынь з'явяцца ў паўночным рэгіёне да 9 мая. Разам са школьнікамі і студэнтамі яблыневыя алеі садзіла Юлія Устінова. Рэспубліканскі патрыятычны праект «Кветкі вялікай перамогі» ў першы раз пранёсся па краіне ў год 70-годдзя вялікай перамогі па ініцыятыве Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Сёлета акцыю актыўна падтрымала маладзёжная палата, створаная пры абласным савеце дэпутатаў. У науцы ля монумента воинам-вызволителям посадили аллею с 30 яблонь. Ребята сегодня собрались на это мероприятие, потому что они все неравнодушны, они все помнят, у каждого из них дедушки, прадедушки участвовали в этой войне, и они сегодня показывают этим самым свою гражданскую позицию и свое отношение к великой победе. Все мы с энтузиазмом тут работаем и с большой радостью садим эти деревья. Мне кажется, это хороший будет сад. Мы все живем здесь рядом, и когда будем проходить мимо этого сада, мы будем ощущать гордость внутри себя, потому что мы приложили к этому свою руку. Во-первых, это действительно память. Каждый год мы будем видеть, как расцветает яблоня. Эти цветы – символ победы над немецко-фашистскими захватчиками. Также это наша память. Сімвал праекта «Кветкі вялікай перамогі» – кампазіцыя, якая складаецца з яблыневай кветкі і чырвона-зялёнай стужкі. Яблыневы цвет увасабляе непарыўную сувязь пакаленняў і шчырую падзяку воінам-героям, якія падарылі сваім дзецям і ўнукам вялікую перамогу, магчымасць спакойна жыць, працаваць, гадаваць дзяцей. І як у памятным маі 45-га шчыра радавацца квітнеючым садам, сімвалу новых мірных перамог суверэннай Беларусі. Не ограничивались только яблонями. Допустим, тот же Лёзнинский район высадили великолепнейшую просто аллею из 200 сиреней, 16 сортов, 200 рябин, ну и, конечно, опять же яблочный сад. Сегодня завершаем здесь, на территории 46-й средней школы. Здесь уже есть хорошая традиция, у них есть своя аллея выпускников. В ближайшее время здесь появится, как говорится, уже свой целый парк. Масштабная сацыяльная акцыя, закліканая ўмацаваць адзінства беларускага народа, кансалідаваць грамадзян і аддаць даніну павагі, доблесці і мужнасці герояў, якія змагаліся за свабоду роднай зямлі ў гады Вялікай Адчыннай вайны. Наша цель – показать остальным подросткам, молодежи то, что нужно помнить о событиях, которые происходили более 70 лет тому назад. Несмотря на то, что прошло много времени, мы все равно помним, и данная аллея, она именно как память закладывается. Мерапрыемствы, прысвечаныя гадавіне вялікай перамогі, будуць праходзіць да 3 ліпеня па ўсёй краіне. Юлія Устінова, Сергей Котаў, Кирилл Кайсберг. Навіны, Віцебск. Кветкавы дэсант, нягледзячы на дождж і холад, высадзіўся на вуліцы Віцебска. Каля 1 мільёна кветак упрыгожаць абласны цэнтр. Зараз актыўна ідзе работа ў цэнтры горада, плошча Перамогі, вуліца Леніна. Віктор Праліч пра тых, хто робіць горад садам. Гэту майстрыцу можна сустрэць за работы на віцебскіх вуліцах і восенню, і ў вясну. Алла Карчагін ўжо 16 год прыўносіць у аблічча горада яскравыя фарбы. Адна справа высаджваць кветкі для сябе на падаконніку і зусім іншая на грамадскай клумбе. Мы сажаем петунью на метр квадратный 56 штук. Вот на эту клумбу, которую вы видите, что мы сажаем, там мы высаживаем сегодня 1400 петунии. Як і у Аллы Карчагіна, амаль у 200 віцебскіх азеляніцеляў зараз работы хоць адбаўляй. Усяго ж спецыялістам трэба засадзіць кветкамі ні многа ні мала 3000 гектараў гарадскіх клумб, у першую чаргу цэнтральныя кветнікі. Задействованы основные центральные площадки амфитеатра. Основные – это площадь Свободы. Мы создаем настроение для людей, для жителей города, для гостей города. Поэтому всегда отношение к этому очень ответственно.
Не першы дзень актыўна аднаўляюцца клумбы на плошчы Перамогі па суседству з тысячамі шматгадовых тюльпанаў, якія вось-вось застракацяць сваёй прыгажосцю, дасаджваюць столькі ж марозаўстойлівых цинерарий. Это бордюрный цвет, он не боится холода, поэтому вот самый первый цвет высаживаем цинерарий. Вчера вот мы 2000 цветов посадили, и сегодня у нас вот посадка 4000. Скончыць работу азелянителі плануюць да сярэдзіны мая. Усяго на вуліцах горада прапішуцца каля 40 відаў кветак. Пакуль жа гараджаны гасцей Віцебска радуюць фонтаны ў выглядзе дзьмухаўцоў. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Горад упрыгожаць сотні тысяч кветак, а калі ж урэшце чакаць сапраўднага веснавога надвор'я, так хочацца цеплыні. Наш корэспандэнт Вікторыя Целябкова пагаварыла на гэтую тэму з сіноптыкамі і гатова агучыць прагноз на бліжэйшы тыдзень. Ці будзе ён цёплым, Віка? Добрый день, віншую усіх са святамі. Што прынясе нам доўгачаканы май? Сур'ёзнага пацяплення чакаць не трэба. На працягу тыдня сярэдняя тэмпература паветра плюс 15. У пятніцу слупкі тэрмометраў апусцяцца да плюс 11, плюс 13. Сонейка над Віцебшчынай пачне з'яўляцца ўсё часцей. Ападкі чакаюцца толькі ў другой палове тыдня. У чацвер нават навальніца. Вось такое надвор'е падрыхтавала нам прырода. Дзякую, Вікторыя. Лета не за гарамі, а значыць хутка на пляж. У цёплы сезон улюбёныя месцы адпачынку жыхароў вобласці берагі рэк і азёр. Каля 1000 кіламетраў берагавых ліній прыдзвіння прыбралі актывісты падчас рэспубліканскай акцыі «Чысты вадаём». Праходзіць яна з 2014 года і стала традыцыйнай. Накіравана ў першую чаргу на экалагічнае выхаванне грамадства і на прыцягненне ўвагі да праблем забруджвання вадаёмаў. Тэму працягне Віктор Праліч. Не першы год апарат абласнога таварыства паляўнічых і рыбаловаў адкладвае ў бок паўсядзённыя справы, каб навесці бляск на прыбярэжных зонах вадаёмаў прыдзвіння. Фронт работы ўнушальны. Толькі ў Віцебскай вобласці налічваецца больш за 100 азёр. Сёння аб'ектам зачысткі стала акваторыя, якая падабаецца адпачываючым і рыбаловам. Працягласць берагавой лініі возера Селяева складае каля 7 кіламетраў. За сезон тут бывае некалькі соцень аматараў рыбнай лоўлі. Адпаведна і ўбранае смецце тут вымяраецца трохзначнымі лічбамі. З берагоў на утылізацыю вывозяцца летні тоны смецця, аднак, як заўважае Мікалай Давыдаў, дырэктар Віцебскага раённага таварыства паляўнічых і рыбаловаў, з кожным годам свядомых людзей становіцца больш. Анализируя именно этот водоем, то в первый год, когда мы сюда только приехали заниматься уборкой территории, мусора было гораздо больше. На протяжении вот этих 3 лет то люди более стали себя культурно вести. В основном мусор, который раньше был на территории, сносят бочки, мусорки. Адказнасць за чысціню вадаёмаў Сінявокай па традыцыі ляжыць на плячах супрацоўнікаў раённых таварыстваў. У вобласці такіх арганізацый 19. Аднак апошнім часам усё часцей удзел у чыстых вадаёмах прымаюць валанцёры. Толькі ў минулым годзе акцыя прыцягнула каля 1500 неабыякавых да экалагічнага стану азёр. Основная сегодня задача привлечения общественности к этой акции «Чистый водоем». Как-то взгляды людей поменять. Побыл, убери за собой. Рэспубліканская акцыя «Чысты вадаём» працягнецца до 27 красавіка ўключна. Плануецца, што за гэты час будзе наведзены парадак амаль на 1000 кіламетрах берагоў. І гэта толькі ў Віцебскай вобласці. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебскі раён. Працягваем выпуск, глядзіце далей у праграме «7 дзён». Беларускаму тэатру «Лялька» 30 гадоў. Да юбілею лялечнікі адкрылі вялікую казачную экспазіцыю і правялі капуснік. Свет сям'і. Вынікі гарадскога творчага конкурсу падвялі ў Віцебску, пераможцаў назвалі ў 5 намінацыях. Мяняем фото на тэлевізар. Да свайго прафесійнага свята тэлерадыёкампанія Віцебска аб'явіла арыгінальную акцыю. Беларускі тэатр «Лялька» адзначыў свой 30-й дзень нараджэння. У Віцебскай ратушы адкрылася казачная выстава лялек і тэатральнага рэквізіту. А для сваіх сяброў акцёры падрыхтавалі капуснік. З днём нараджэння лялечнікаў павіншавала Юлія Устінова. Колькі можна гуляць у лялькі? Той, хто аднойчы наведаў беларускі тэатр «Лялька», абавязкова прыходзіць сюды зноў. Спачатку за руку з бацькамі, потым сам і абавязкова са сваімі дзецьмі і ўнукамі.
Прыхільнікам майстэрства віцебскіх лялечнікаў, канешне ж, цікава зноў убачыць знаёмых лялек, якія ігралі ў спектаклях. Выстава займае 3 залы абласнога краязнаўчага музея. У кожнай пануе свая атмасфера – барочная, гатычная і народная. Большасць прадстаўленых экспанатаў – гэта працы мастакоў Александра і Ганны Сідаровых. Тут прадстаўленыя дэкарацыі і лялькі як са спектакляў для дзетак маленькага ўзросту, так і для дарослых. Вельмі розныя па сваёй эмацыйнай напоўненасці. Тыя лялькі, якія самі выпраменьваюць святло, дабрыню, радасць, і тыя, якія адразу пры першым позірку ў вочы прымушаюць задумацца над сэнсам жыцця. Беларускі тэатр «Лялька» створаны ў Віцебску ў 1985 годзе як лялечная трупа пры Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа. Першы спектакль «Дзед і Жораў» па п'есе Віталя Вольскага сыгралі 20 красавіка 86-га. Гэты дзень і лічыцца днём нараджэння тэатра. У 90-м лялечная трупа вылучылася ў самастойны калектыў з асобным будынкам у цэнтры горада. Калектыў тэатра «Лялька» вядомы не толькі ў нашай краіне, а і за яе межамі. На яго рахунку гран-пры, прызы за лепшыя спектаклі і ролі, дыпломы міжнародных фестываляў. Гэта калектыў, які можа многае. І калі яны хочуць, а яны хочуць, яны вельмі амбіцыозныя, яны вельмі хочуць паказаць, што мы – гэта мы, што мы не горшыя, но што мы лепшыя другіх. І гэта яны робяць і робяць выдатна. Зараз у калектыве каля 60 чалавек. З іх 18 акцёраў, многа маладых выпускнікоў Беларускай акадэміі мастацтваў. У дзень нараджэння акцёры тэатра «Лялька» падарылі сваім сябрам традыцыйны тэатральны капуснік са спевамі, танцамі, мініяцюрамі тэатра ценяў і жартамі. І пачулі многа добрых слоў у свой адрес. Очень сильно люблю этот театр, мне нравятся все постановки, актеры, очень сильно талантливые люди. Хочу сказать спасибо, поздравляю с таким достаточно большим юбилеем. Для меня «Лялька» – это очень приятная компания, для меня «Лялька» – это большая-большая сказка, для меня и для моего ребенка. Спасибо им большое, с юбилеем, желаю, целую, спасибо. Это такой маленький домашний театр. Этим он отличается, наверное, от всех остальных театров кукол в Беларуси. И хочется пожелать театру «Лялька», чтобы они продолжали радовать детей, продолжали радовать их родителей на своих взрослых спектаклях и всегда оставались же этим замечательным театром игрушек. У юбілейны год у лялечнікаў шмат творчых задум і планаў. Зараз яны рыхтуюць сюрпрыз да фэсту на сяне вятрах у межах славянскага базару і збіраюцца прыняць запрашэнне на фестывалі ў Мінску, Казані і Калінінградзе. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Віцебск. У Віцебскай абласнай бібліятэцы на гэтым тыдні любаваліся фотаздымкамі катоў і сабак. Выстава пад назвай «Мой хатні гадаванец» уключала каля 40 работ аматараў і прафесіяналаў. На адкрыцці экспазіцыі можна было ўбачыць не толькі здымкі жывёл, а і жывых мадэляў з гарадскога прытулку. Наш корэспандэнт Артур Смалякоў пра цікавую фотавыставу і не настолькі прыгожую рэальнасць. Коты, собаки, папугаи и нават пацукі. Фотовыстава под назвай «Мой хатні гадаванец» – гэта цікавыя і сентыментальныя здымкі чатырохногіх. Мы бачым адданых і прыязных, вясёлых і актыўных. Падобнае фото – праца, якая патрабуе максимум терпения. Авторами представленных работ являются наши сотрудники, а также наши читатели. И, наверное, как вы уже увидели, здесь действительно свои домашние, представлены домашние любимые питомцы. Это и собачки, это и котики, и даже, по-моему, хомячок там есть. Алена Иванеева с мужем займаются фотографией уже 5 годов. За гэты час поспели завести сапраўдны хатні зоопарк. Сёння их гадаванцы – герои фотовыставы. Мы с мужем большие любители домашних животных. Не так давно у нас жила крыса Нюша и кот Тимоша, которые вот здесь представлены на 4 наших фотографиях. Но, к сожалению, они уже погибли. Сейчас у нас живет белка Дегу, Жорик. Ну, мы активно занимаемся, начали заниматься сначала просто семейной фотографией, потом это все так постепенно развивалось, совершенствовалось, появились навыки. И хочется показать очень большой семейный архив, и просто хочется показать то, что мы наработали, то, что у нас есть. Галоўныя гости выставы – віцебскі прытулак для жывёл. На пляцоўцы ля абласной бібліятэкі кошкі і сабакі розных памераў чакалі будучых гаспадароў. Зусім хутка яны зноў могуць стаць бяздомнымі. Ужо 5 гадоў прытулак на балансе спецаўтабазы фінансуецца гарадскім бюджэтам. Сёлета тут атрымалі толькі палову неабходнай сумы для выплаты зарплат і выдаткаў на электраэнергію. Калі гадавальнік закрыюць, каля 200 жывёл усыпяць альбо адправіць на вуліцу.
собаку не может стерилизовать 2 руки, это надо 4 руки. И у нас работа, там 200 животных, плюс мы же стерилизуем, нам люди привозят. У нас по 8 операций не наших идет. Я понимаю, что это не входит в нашу функцию, но, понимаете, это лучше стерилизовать за день 8 кошек, чем принять 80 котят, которым потом надо будет вакцинировать, тоже стерилизовать и найти хозяев. Поэтому я готова больше стерилизовать. Но с тем, что у меня 2 ветврача и 2 ветфельдшера с 1 мая переводят на 0,5 ставки, естественно, за такую зарплату, которая там остается минимально, люди жить не смогут, естественно, они будут искать работу. То кто будет в этом городе теперь заниматься бесплатными стерилизациями бестомных животных? 2 гады таму да праблем прытулку грамадскія актывісты прыцягнулі ўвагу петыцыі. Яна сабрала больш за 7 000 подпісаў і дзякуючы гэтаму скарачэнне штату прыпынілі. Новая рэдакцыя закона об абыходжанні з жывёламі, акцыя дапамогі ў абласной бібліятэцы, неабыякавыя людзі, што дапаможа чацвераногім на гэты раз, пакуль невядома. Артур Смалякоў, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. У Віцебску фінішаваў першы этап чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па аўтамабільным кросе. Памяці героя Савецкага Саюза Міная Шмырова. Першае месца і кубак у бітве матораў заваявала каманда горада Оршы. А ўсяго спартсмены Віцебскай вобласці паклалі ў агульную скарбонку 6 медалёў рознай вартасці. Пра тых, хто змог пераадолець складанейшую трасу, у рэпартажы Сергея Мисурагіна. Прадзівінскі край – вядучы рэгіён краіны па правядзенні аўтакросаў, аўтаралі і джип-трыялу. Традыцыйна вясной у Віцебску адкрываецца сезон, а ўвосень тут называюць імёны пераможцаў Кубка Беларусі. Сёлета арганізатары расшырылі гоначны трэк, зрабілі яго больш бяспечным і хуткасным. Шмат было зроблена і по добраўпарадкаванні тэрыторыі. Подготовка, как обычно, шла стабильно тяжело, потому что нам погода немножко не повезла. За неделю до стартов выпал снег, дождь, но наша довольно капризная трасса, где-то 40% глиняные участки. Тым часам у контрольных заездах гоншчыкі імкнуліся паказаць манеўранасць, хуткасць і абгон. На дыстанцыю выйшлі 53 спортсмены з России и Беларуси, каб разыграць медалі ў 5 класах машин. Длина тулузской трассы 1300 метров. Спортсмены повинны зрабіць по ёй 10 кругов. З аднаго боку задача не вельмі складаная, але до фінішу доязджаюць далёка не ўсе спортсмены, бо трасса ў Віцебску одна з самых складаных у Беларуси. Добра аб гэтым ведаюць і удзельнікі кросавых гонак. У кожнага з іх свая тактыка і стратэгія. Гэта дазваляе пазбегнуць непаладак і прымаць на трассе верныя рашэнні. Готовились всю зиму. Витебская земля нравится. Трасса, организация. Все подготовлено по высшему классу. Ну, сегодня погода. Но это спортивная, поэтому это погода борьбы. Очень-очень уже хочется ездить. Ездить как таковой очень нравится. Мы все больные люди на эту тему, реально, потому что это ни с чем не сравнить. Эту плохую погоду, этот спорт, эти грязь, это все просто хочется ездить. Тактика у меня, наверное, немножко машина слабее. Значит, я поберегу машину, а на последних кругах посмотрим. Барацьба на дыстанцыі ішла з першых і да апошніх метраў. Далёка не ўсе з пілотаў змаглі справіцца з дыстанцыяй. І тым каштоўней былі здабытыя перамогі. У класе машин D1 юніор першым стаў аршанец Яўген Папкоў. Віцеблянін Віталя Дадзюк у гэтай катэгорыі фінішаваў трэцім. Аршанец Сергей Альхіменка першынстваваў у класе машин D1, а бронза на рахунку віцебляніна Алексея Корсакова. Таксама ў класе машин нацыянальны серабро заваяваў аршанец Андрей Кучынскі, а віцеблянін Михаил Хрыстафораў заняў трэцяе месца сярод пілотаў байгі. Сергей Мисурагін, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Тэлевізор за фото – лепшы абмен года. Да Дня работнікаў радыё і тэлебачання тэлерадыёкампанія «Віцебск» праводзіць святочную акцыю. Каб выйграць тэлевізор, трэба прыйсці ў тэлерадыёкампанію на вуліцу Камуністычная, 8, атрымаць спецыяльны стыкер з надпісам «Я гляджу тэлеканал Віцебск» альбо «Я слухаю радыё Віцебск». Наклеіць яго, сфотаграфавацца і стаць удзельнікам акцыі «Мяняем фото на тэлевізор». Поучаствовать в нашей акции может любой желающий. Для того, чтобы принять в ней участие, нужно прийти в телерадиокомпанию «Витебск», взять у нас стикеры «Я слушаю радио Витебск» или «Я смотрю телеканал Витебск». Находятся они по адресу улицы Коммунистическая, 8. Дальше нужно придумать, куда его наклеить. Это может быть самое необычное место в городе. Надо сделать так, чтобы это было заметно. Потом сфотографироваться и разместить в социальных сетях с помощью наших хэштегов, так, чтобы это увидели еще и пользователи интернет-сообщества. Розыгрыш тэлевізараў адбудзецца ў прамым эфіры 5 мая о 19 гадзіне на тэлеканале «Віцебск» у праграме «Вячэрні Віцебск» і 7 мая ў прамым эфіры радыё «Віцебск».
На самой справе объявленный конкурс выкликаў вялікі інтарэс. Вось і наш спартыўны аглядальнік Сергей Мисурагин з задавальненнем далучыўся б да яго. Аднак супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Віцебск» удзельнічаць не могуць. Толькі нашы гледачы і слухачы радыё «Віцебск». А, дарэчы, Вольга, я ўжо бачыў конкурсныя стікеры на аўтамабілях у горадзе. Гэта, бадай, самае папулярнае месца, куды іх наклейваюць. На наступным тыдні даведаемся, хто стане пераможцамі, а зараз раскажы пра спартыўныя баталіі, якія чакаюць балельшчыкаў у бліжэйшыя 7 дзён. Добра, Вольга. Пачынаецца сезон у беларускіх велагоншчыкаў. Спартсмены Віцебскай вобласці на наступным тыдні прымуць удзел адразу ў 3 стартах. Кантрольную праверку напярэдадні рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў пройдуць і гандбалісты, а баскетбалісты вызначаць мацнейшую аматарскую каманду абласнога цэнтра. І не забудзем пра футбалістаў. Нафтану і Віцебску трэба здабываць ачкі ў нацыянальным розыгрышы. З іх і пачну. У адрозненне ад папярэдніх матчаў у 6-м туры нацыянальнага чэмпіянату Нафтан і Віцебск гуляюць у адзін дзень. 7 мая на сваім полі новапалачане сустрэнуцца з мінскім «Дынама». Для землякоў гэта стане сур'ёзным выпрабаваннем, бо сталічныя футбалісты нацэлены на залатыя медалі розыгрышу і губляць ачкі ў сустрэчы з аўтсайдерам не збіраюцца. ФК «Віцебск» у сваю чаргу таксама правядзе дамашні паядынак. Сапернікам віцеблян будзе жодзінская «Торпеда Белаз». Абодва клубы маюць аднолькавую колькасць ачкоў і будуць імкнуцца згуляць на перамогу, каб вярнуцца ў сярэдзіну турнірнай табліцы. І ў працяг футбольнай тэмы 4-6 мая на полі ў аграгарадку Новка будзе ладзіцца турнір сярод юнакоў 2002 года нараджэння. Арганізатары прысвяцілі спаборніцтва дню перамогі ў вялікай адчыннай вайне. А зараз да спраў гандбольных. Першынство вобласці імклівы мяч на наступным тыдні прыме Лепель. Каманды вызначаць састаў, які будзе абараняць гонар нашага рэгіёна на рэспубліканскай спартакіядзе школьнікаў. Ад гандбола да баскетбола з 1 па 15 мая ў абласным цэнтры пройдзе першынство горада сярод мужчынскіх і жаночых каманд. Турнір выклікае непадробную цікавасць і збірае дзесяткі каманд прадпрыемстваў і навучальных устаноў. А 2-3 мая ў Аршанскім раёне будзе разыграны кубак вобласці па велакросе. Напрыканцы тыдня ў Мінску пройдуць рэспубліканскія спаборніцтвы памяці заслужанага трэнера Беларусі Барыса Бальшакова. А 8 і 9 мая адкрытыя абласныя спаборніцтвы па веласпорце прыме Талачын. І завяршу стартамі, якія прыме абласны цэнтр. У мясцовым шахматна-шашачным клубе будзе ладзіцца абласны шахматны фестываль, прысвечаны 71-й гадавіне перамогі ў вялікай адчыннай вайне. У яго рамках упершыню пройдзе матчавая сустрэча паміж камандай ветэранаў і дружынай ігракоў горада Віцебска. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Прыйшла пара развітвацца. Дзякуй, Сергей, за цікавы спартыўны анонс, а мы працягваем. Сёння праваслаўныя вернікі адзначаюць Вялікдзень альбо Светлае Хрыстова ўваскрэсенне, галоўнае свята ўсіх хрысціян. Сустракаюць яго ўрачыстай службай, якая прайшла ў ноч з суботы на нядзелю. А поўначы адбыўся хрэсны ход, падчас якога вернікі абышлі храм са спевамі і запаленымі свечкамі. А сёння з раніцы ва ўсіх храмах ладзяцца святочныя літургіі. Дорогие витебляне, витебчане, поздравляю вас всех с праздником. Праздников праздник, и торжество из торжеств, Пасха Христовая. Дай Бог, чтобы мы, ощущая вот это великое радостное событие, воскресение Господне, понимали, что у нас с вами есть здесь на земле вот эта радость Христового воскресения, как говорил преподобный Серафим Саровский, подводя итоги многих-многих наших святых отцов: «Христос воскресе, радость моя каждому приходящему человеку». Поэтому мы должны, ощущая свою радость в сердце Богом данную нам воскресение Христова, ее, безусловно, своей жизнью, своим добрым примером, своим радостным взглядом, а глаза наши – это зеркало души нашей, всегда бы приветствовать друг друга с радостью. Христос воскресе, радость моя. С праздником вас всех. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» вяла прамую трансляцыю святочнага богаслужэння са Свято-Успенскага кафедральнага сабора на тэлеканале «Віцебск». Святочны перазвон, які раздаецца сёння з праваслаўных храмаў, абвяшчае пра ўваскрэсенне Хрыстова. Звычайна да выканання царкоўнага звону дапускаюцца толькі навучаныя вопытныя званары, бо званы складаны інструмент. Але на Вялікдзень далучыцца да мастацтва перазвону можа любы жадаючы. Гэтую даўнюю традыцыю і сёння выконваюць у многіх праваслаўных храмах. На званіцу падняліся і нашы корэспандэнты.
Выхаванцы дзіцячай школы званароў пры Свята-Пакроўскім саборы ў Віцебску Вялікдзень заўжды чакаюць з хваляваннем. У маленькіх навучэнцаў ёсць традыцыя. Разам з настаўнікамі яны падымаюцца на званіцы, каб праз гучны звон абвясціць усяму праваслаўнаму свету: Христос уваскрэс. Даешь и людям радость, и себе. Хожу год уже на колокольный звон. И мне не перестает нравиться. Вернікі кажуць, велікодны звон ніколі не пераблыты з іншым, ён нясе асаблівую радасць, нават калі гучыць не вельмі складна. А такое здараецца, бо на Велікдзень у многіх праваслаўных храмах біць у званы дазваляецца усім жадаючым, нават тым, хто ніколі не дакранаўся да музычных інструментаў. Сёння галоўнае не гэта. Сергей Віктараў узгадвае, як шмат гадоў таму першы раз паспрабаваў пазваніць. Адбылося гэта менавіта на Велікдзень. Появилась возможность позвонить в колокола. Не так уж получилось, как хотелось. Постепенно там подучили меня немножко, и стали такие чистые звуки, как говорится, получаться. Выкладчык школы званароў пры Свята-Успенскім кафедральным саборы Алексей Морозов сцвярджае, навучыцца царкоўнаму звону можна ў любым узросце. Галоўнае, каб ён заходзіў ад душы. Сярод яго вучняў будаўнікі, педагогі, студэнты. Заняткі для іх праходзяць па суботах і нядзелях. Кожны урок тут пачынаецца з молитвы. Необходимо это именно горение. Полгода-год, и человек уже может выйти хорошим звонарем и поехать на фестиваль колокольного звона и представлять свой храм, свою родину. У распараджэнні званароў выканаўцаў больш за 20 званоў рознага памеру і вагі. Самы вялікі 5-тонны вырабілі ў Маскве спецыяльна для віцебскага храма. Сёння ён гучыць на радасць усім праваслаўным. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. Такім убачылі апошні красавіцкі тыдзень нашы карэспандэнты. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Яшчэ раз са святамі вас і да сустрэчы.